Вітанки, мої шановні. Так, ми на місці, усі на місці. Ще роботи де? На місці. Я вже призвичався, таймінги веде, Каян починає свою працю. Добре, ми сьогодні будемо гуляти у Long Dark. Так, протягуємо з вами пошуки бункерів. Ми обійшли, наколькі я пам'ятаю, дві локації, не? Мы были у Ваўцешнай даліне, мы были зараз у загадкавым возеры, мы тут крыху сабе змянілі рыштунак, правильно? Ну, прынамсі, вось гэтае. Дарэчы, ёсць гэтае, лук нам трэба будзе яшчэ адрамантаваць. Але крыху пазней, так. Гэта трэба будзе з сабой. Так, поесть крахом. Докладнее сказать, попить, потом поесть. Початку поглядим, что у нас за надворье. Надворье у нас... Ой, ветер. Давайте попробуем пока что отремонтоваться. Где наши тканины есть? Нет, тканины нема. І наколькі пам'ятаю, на гэтай локації у нас нема, так. У нас ще недостатково, я бачу, ХП. Гэта я не потягну з собой. Треба буде дайсці туди. Замерзнем, правда. Так, це стільки у нас есть. Ну, тим не менш, пайшли. Ай, ходім у шчыліну. Хай сабе ветер, але мусім прайсці. Мы ідзем зараз не Ваўцешную, у Бледную бухту. Там у нас трэці бункер, які мы меркавалі. Хутчэй за ўсё, які трэба будзе залатаць. Ну, калі не, то прыйдзецца ісці ў іншыя лакацыі. Там мы крыху падумаем яшчэ, куды накіроўвацца будзем з бухты. Вось, раптам хто не ведае, мы шукаем цэглу, якая будзе тырчэць з сцяны, каб атрымаць нейкую вестку пра брата гандляра. Вось, ну як толькі мы яе знойдзем, адразу пойдзем назад на гэтую шашу, выканаем замову яшчэ адную, каб атрымаць вельмі цёплыя шкарпэты, цудоўныя. Вось. І адпаведна аддамо, што мы там знойдзем. Хутчэй за ўсё гэта будзе нейкая нататка, ці нейкі, не ведаю, там маленечкае штосьці. Прадмет, які належаў ягонаму брату. Штосьці такое. Ну, гэта вось паскудства гэтае, якое мы тут душылі. Недзе яшчэ адзін быў, наколькі я памятаю. Бо другі збег. Мы яго там спаткалі. Боже, ну як прыгожа. Вось. Сонейка, мароз. Нашы гэтыя званочкі унізе там дзінь-дзінь-дзінь робяць. Бо траціна цяпла толькі засталася. Ну, крыху згубім ХП. Трэба будзе дайсці да якога вагончыка. Там мы крыху сыграемся. Толькі адное, не вось другое, добра. Так, і у нас яшчэ... Так, справа нема сэнсу збіраць, бо мы ж вярталіся праз ГЭС. Я правильно памятаю? Ну так, мы ж хадзілі на ГЭС з Уцешнай даліны, так, праз ГЭС, сюды, а зараз трэба у шчыліну ісці. Там уніз і адразу будзе пераход на бухту. Ой, пацяплела, і ветру нема. Ай, добра як. Просто шикардос. Так, кожного разу до гэтага кажаш.
Вось, так што такі вось план капкан. Так што вось такія ў нас намеры на сёння. Выканаць гэтую першую замову асабістую. Калі я ўжо тут лужч гэты прыбяру? Мабыць, я вось зараз сабе думаю, што ніколі ўжо, мабыць, таму што мы гэтую мапу замалявалі ж, нам на ёй сядзець сэнсу няма. Это хто, што там, камельчык тарчыць? Там мы пазбіралі кару, то бок не павінна яна раснуцца ўжо. Цішыня якая, слухайце, падазроная. Так, усё. О, трэба было штосьці з'есці, дарэчы. У нас же зараз... А, там у пячары ёсць. У пячары на шчыліне маецца крыху мяса. Мы там і з'емо штосьці. Калера з гэтую травою. Дзе ён тут? Шалёны сабака, ты дзе? Говняшка. Так, нам трэба грацца. Так, нам трэба грацца. Давай сюды адпачываем. Можна было б, дарэчы, гадзінку і паспаць. Тым больш, што ў нас зараз будзе не пераход, а гэты, як ён завецца, трос. Мы ж палезем па тросе зараз. О, памёр. Бегаў, да памёр. Ясніна, вадаспады кромкача. Гэта мы таксама будзем замалёўваць усё, хадзіць тут па гэтых вадаспадах, па вагончыках, масточках. Так, тут мне патрэбна знайсці кару, як мага больш. Тросы бадзяются. Что вы бадзяетесь, а? Это у нас тут побольше. Это был снег. Так, ходим. Так, Сонейка, может быть, сюда трымаецца у нас. Развесці вогнішча, гэта будзе цудоўна, бо мы гарбаты гараченька сабе бахнем.
Так, Дрэмер, вітаначкі. О, бляха. Так, ніяк не атрымліваецца, бо ў нас пайшоў снег. Так, ну адпаведна, што я зраблю. Вода ёсць, літрик ёсць. Зараз я з'ем кавалачак мяса. Зялёнага. Ось так, мы ляжем спаць на 1 гадзінку. Дарэчы, бляшанкі ў мяне няма. А варта мець. Сагрэемся, паспім крыху. Так, і папаўзлі ўніз. Завіруха нейкая пачынаецца, не надта прыемна гэтае, таму што ў нас там бадзяцца трэба па лакацыі. Там даволі такі доўгі шлях да гэтага бункера ад уваходу. А у нас мацнее ветер. Вай. Сюды. Олдскул, вітаначкі. Што гэта такое, ты ў аўторак заляцеў, як гэта? Заняткаў ўжо няма? Можа, як у майго малога, ўжо ўсе адзнакі выставілі, дык ён не ходзіць. Кінуў вучыцца, так бы мовіць. Трэба будзе як-небудзь все ж таки заваліць гэтых аленяў, бо там так ужо і багата мяса гэтага, якое засталося. Так. Ось яшчэ корачка. Там хутчэй за ўсё нічога няма, правда ж? Апроч пёрышка. Так, полезли ўніз. О, гэта мы перліся наверх, бачыце? Тут у нас і вода стаіць, і галінкі ляжаць. Няўдалая спроба была. Містер 8-біт патата, вітанкі. Рады сябе бачыць. Так, шыпшыну. Пакуль цяпла хапае, давай збером. Наколькі я памятаю, рагоз я ўвесь сабраў, правда ж? Была такая неабходнасць у мяне. Вельмі даўно. Сюди. Не, глядзіце, рагоз яшчэ ляжыць. Мы яго тут не чапалі.
Так, гэта на двагу гэтую я скіну. У пячоры. Літаральна праз пару хвілін. Каб толькі пазбіраць усё іншае. Тут шчырэйша. Так, ну вось тут гэта не выглядае як нейкая завіруха, правда? Можа яшчэ перажывем, мне блага так. Wonder if I can drop any of this gear. Трэба панізіць чуть адчувальнасць мышы. То штосьці ў мяне матляецца ўправа-ўлева. Так, глядзіце, у нас тут нават вугельчыкі ёсць. Івантропкі. Сюды давай. Скідаю ўсё. Тры сабе. Нават не вось так, каб не псаваць. Ходзім. На жаль, тут няма кантэйнеру, правда? Няма, каб пакінуць нашы гэтыя рэйшы. Ды іншае. Каб быў прапас нейкі на гарбатку, там ці што падобнае. Так, ну што, зараз будзе шлях. Даволі доўгі. Толькі я бачу, што тут яшчэ горшае надвор'е. Так, і наколькі я памятаю, тут зграйных ваўкоў процьма. Памятаеце, мы тут змагаліся, калі мы бункер шукалі ўначы з коткаю, ну, з пумай маецца на ўвазе. Тут нам і ваўкі, і пума ўсе далі прасрацца. Так, куди ісці туди? Треба ісці. І потім ось туди, наверх. О, моя страла. Ось гэта падаруначак. Ось гэта я ухваляю гульня. Ось ты малайчына. Так, адсюль мы падымемся. Не выглядае нібы што так. Так. Чакай. То бок тут абмежаванне мапы, тут мы па-любому не падымемся, то бок калі падымацца, то вось тут. Ага. Можа тут ёсць нейкі ўваход. Вось тут. Во, дзякуй Богу. Так, ну што, застаецца толькі спадзявацца. А, тут недалёка, ты паглядзі на гэтае. Выдатна. Застаецца спадзявацца, што мы знойдзем гэтую цэглу з трэцяй спробы. Вось у гэтым бункеру. Мы яго, дарэчы, не луталі ніводнага разу. Як тут у нас паліва не шмат. Пардонная скрыня. Ніякай цэглы табе тут, якая абтырчала са сцяны. Шкада.
Карацей, тут толькі можна сагрэцца, больш нічога. Эту цэглу павыбівала вось адсюль. Ну што, нема што рабіць, трэба вяртацца. Давайте думаць, як мы адсюль патрапім. У іншыя мапы. Так, мы зараз знаходзімся вось у Бледнай бухце. Шо як жыццё? Дзякую, олдскул, няблага ўсё. Усё ідзе няблага. Так, у нас ёсць вось гэты накірунак з Бледнай бухты праз самотную дрыгву. Можна прайсці, але для гэтага трэба спусціцца ўніз, абысці там, ой, крацей. Лепш вяртацца ў загадкавае возера, насамрэч. Праз цясніну зараз вось загадкавае возера на самотную дрыгву. І потым на Мілтан, у Мілтане будзе і даліна ціхай рэчкі. І вось калі раптам гэта не спрацуе, то трэба будзе ісці на Ваўчыную гару і Чорны камень, Попельны каньён. Там яшчэ ёсць бункеры, увогуле вось гэтая лакацыя. Ваўчую гару мы луталі, амаль што цалкам. Вось, а Чорны камень абсалютна мы там ніводнага разу яшчэ не былі у гэтай гульні. Ну, як і даліна, дарэчы, ціхай рэчкі, таксама мы там не былі. Я лічу, што ўсё ж такі мы пойдзем на Мілтан. Праз цясніну. Ой, вітанкі, даручкі табе. Все добра, олдскул, што тут табе распавесці? Ёсць некаторыя змены у асабістым, скажам так, жыцці, але агулам, калі не выдатна, то добра. Хутка будзе вакацыі. Палячу на тыдзень у цёплыя краіны. Як птушка. О, бадзяецца там ужо паскуда шэра. Унізе 2. Вось, так што неяк так. Усё паціху патроху, праблемы вырашаюцца. Дзякуй Богу, не ствараем новых, самі сабе дакладна. Я там пытаўся, дарэчы, олдскул, як твоя справа ў вучобе, бо ты у аўторак зайшоў на стрым, што даволі рэдка апошнім часам. Я так разумею, мабыць, ужо падышло да завяршэння твой навучальны год. Там нейкія экзамены ці штосьці падобнае мусіць быць ужо. Праўда ж? Давайте яшчэ гэтае пазміраем. Хуёва, што скажу? Што? Олдскул, што здарылася? А ну давай дзяліся. Што там кепскага ў тваім жыцці ўжо? Так, мы тут, слухайце, ўжо траціну страцілі. Хутка спаць лягаць. Мабыць, уначы лепш будзе падняцца. Зараз будзем лягаць спаць на цясніне. Потым падымемся і там у пячоры будзем спаць. А што магло стацца ў цябе ўжо, олдскул? Нешта я не разумею. Не, ну ты, вядома, не распавядаў ні халеры за гэты год навучальны, але ж усё роўна. Як так? Крыху. Мабыць, давайте вось так. І ХП адновім сабе, правда? Бахну. Гэтага. Сюды.
Ось так. 5 годинок хлоп. Я просто бессенсовну вучобу вус надзёр. Я разумею цябе. Ну ты казаў, я памятаю, што нават калі ты толькі з'явіўся на канале. Скардзюся на тое, што бацькі табе абралі. Прафесію гэта не надта табе пасуе і ўсё астатняе, крацей. Гэта я памятаю. Колькі табе яшчэ засталося до канца? Вытрываць, так бы мовіць, год? Каб дыплом быў. Я спадзяюся, што праз месяц мяне адлічаць. Не, ну падыход такі сабе, олдскул. І будзе шчасце. Ты ўпэўнены, што будзе шчасце? Я зусім не ўпэўнены, што так яно будзе лепш. Так, гэтыя галінкі я цягну наверх, бо там таксама дровы патрэбныя. Так, глядзіце, зараз мы яшчэ вось гэтае апранем. Папаўзлі. З улікам нашай хуткасці, я так разумею, мы на самы верх паўзем за адзін гэты. За адзін падыход. Ось так, ось хлоп і гатова. Жыццё гаўно, а людзі ў ёй галдэшкі. Не, Фэй, яно так не працуе. На мой погляд, яно так не працуе. Ой, калі там у цябе вяселле ўжо? Слухайце, а чаму б нам не пайсці зараз на гэтым загадкавым возеры? Мы там пераначуем. Вось і з'ямо там кавалачак мяса, у нас жа ж ляжыць. Вось. А можна, дарэчы, і аленю стрэліць тут, як я хацеў. Ветер нейкі не падабаецца мне. Падняўся. Напрыканцы чэрвеня недоўга засталося. Нядоўга засталося. Я буду адпачываць, мабыць, а ты будзеш вяселле сваё ладзіць. Так што мы не будзем дакушаць адзін аднаму. А не, слухайце, я перадумаў. Не трэба тут. Ні халера не бачна. Так, каменчики, Во. Во. Давайте тут скину гэтыя дровы. Навошта? Ваду таксама чапаць не буду, ваду мы знойдзем там, у нашай хаце. Ну, раптам, калі перайдзем туды. Працуе, кажаш, Фэй. Ну, тады патлумач галдэшкі, што ты маеш на ўвазе. Так, да вагончыкаў мы дабяжым. А вось ад вагончыкаў да хаты ўжо туды маю сумневы некаторыя. Ну што не чалавек, то гаўно той яшчэ. Ага, вось яно што.
Галдэшкі. Мне падалося, што галдэшка ад галда. Жыццё гаўно, а людзі тыпу добрыя. Ну, збольшага можа яно і так. Можа гэта праз перанасельніцтва, як лічыш? Бо у нас просто да халеры стала. Хаця ў мінулым, падаецца, калі ўсе жылі па вёсачках, мала што было добрага. Я вось памятаю, як я у вёсцы праводзіў вялікую частку жыцця свайго, і нешта мне там не вельмі падабалася. Праз эгоізм. Ну, проста, што трэба было, дарэчы, выжываць неяк. Зараз дапляцемся вось сюды. Потым падбяжым туды, праз багну пройдзем на Мілтан. Будзем на Мілтане шукаць наш наступны крок, бункер. Так, где тут ложек? Где ложек, где ложек? Там все зламанное. Вось тут ложек. Чекаем. Так. Давайте, у нас стамины до холеры просто. А мы подбежим. Волков мы не павінныя сустрэць, мы ўсіх завалілі. На гэтым шляху, адпаведна, ён будзе бяспечны. Хутчэй за ўсё. Трэба толькі не забыцца паесці. Кожны думае толькі пра сваю сраку. Ну, не кожны, не заўсёды, давай так казаць, не заўсёды. Усё ж такі чалавек у большасці абсалютнай сваёй істота сацыяльная, таму часам ён і думае пра соцыум. Збольшага, так. Найчасцей, я бы так бы мовіў. Ночка. Без зяння нарэшце. Нешта апошнім часам зянне гэтае пастаяннае было. Ну, толькі калі рыбу лавілі, то не было. Там дзень-два. Ну, такімі прабежкамі даволі хутка дабіраемся да хаты. Нават не замерзаючы. А то, звычайна, як не выйдзем, дык абавязкова рызыку пераахалоджання зловім. І хаця б крышачку хп, але згубім. Цікава, чаму курпікі тохкаюць уначы. Вось алені, напрыклад, знікаюць. І трусы таксама не бадзяюцца амаль што. Не памятаю, каб яны ўночы недзе бадзяліся тут. А курпікі тохкаюць.
Нейкі сейшн, птушка сейшн. Я тут для сябе знайшоў цудоўную гульню. Car Mechanic Simulator, даведаўся, як што ў машынах пад капотам працуе. А я калі гуляў яе, яна была, падаецца, яшчэ ў раннім доступе. І мне яна не зусім спадабалася тым, што яна сапраўды была пра механікаў, а не пра направу рухавікоў, там нейкую электрыку ці штосьці падобнае. Таму што гэтыя гайкі а-ля алень стаіць. All I can think about is food. Вось. Бо гайкі круціць я вельмі хутка стаміўся. Starting to feel numb. Так, ну вось. Наша мяска. Медведя. Давай і оленіну. Давай. Так, яшчэ ваду. І ложак сюди. Так, мусіць, нешта засталося у нас у кішэні з гэтага мяса. Будзе раніцаю прачнуцца ды з'есці. Так, лягаем спаць. Як заўсёды, спачатку 7. І на зараз 1.87. Але так, аднатыпна. Ну так, тып калёсы паздымае, потым назад. Нацягні іх, працягні гэтымі болтамі, нітамі. Вось, так што хапае там гэткіх. Мабыць, давай вось так. Чакаем гадзінку. Потым ляжам спаць на 2. Так будзе лепш. Здароўе у нас аднавілася, пакуль мы тут бегалі на гэтую бухту. О, выдатна. 41 калорія засталася. Шалець. Так, 1.68. Шчыра кажучы... Не, гэта выкладаць не буду, таму што будзем праходзіць праз Мілтон. Я лічу, што там у нас засталіся... Як іх завуд, божух, на... тканіна засталася. Мы там адрамантуем. Так, 43%. Ну, мусіць хапіць. Насамрэч, мусіць хапіць. Нічога. О, яшчэ 4 ёсць у нас, добра. Я ўжо забыўся, дзе мы гэтыя пакідалі. А мы яго тут пакінулі. Тут яшчэ па адной. Так. Тут, добра, ні халера няма. Карыснага. Давайте літрак яшчэ возьмем, да пойдзем у багну. Дарэчы, пра калорыі. Перасягнуў адзнаку 100 кілаграмаў. Што? Чакай, подожди. Гэта фэй. Напрамак уніз, так, добра. Гэта я зараз узгадаў. Напрамак. А колькі у цябе 109 ты казаў было, так? Добра памятаю. Во. І за які час гэта атрымліваецца? За месяц? Не, чакай, амаль 2 ўжо прайшло, мабыць. Калі за 2, то ухваляю. Гэта выдатны вынік. Гэта шыкоўна. Калі за месяц, мне падаецца, гэта будзе занадта хутка. 2,5 тыдні? Жосць.
Нормально, кажу. Мне падаецца занадта. Так, бляха, у нас тут халадно, нам трэба будзе ў пячору скочыць каля мядзведзі, якая там сагрэцца і далей ісці ўжо на Мілтон. Вось каб яшчэ, слухайце. Я забыўся ж, трэба было памяняць. Каб цяплей нам было. Глядзіш, у штаны на вяселле уціснуся. Набудь новыя большага памеру. Так, палова тэмпературы ўжо сышла. Так, ну трэба ісці ў пячору. Тут аніяк. Налево бессэнсоўна. Далёка. О, слухайце, там же яшчэ па дарозе на Мілтон у нас ёсць кара. Давайте туды заглянем, пазбіраем. Не паспеем, будзем губляць ХП зноўку. Ну, ўжо менш за траціну засталося. Ну ты, бляха, тэмпы просто ўзяў па схудненню. Алімпійскія нейкія. 9 кіляў за 2,5 тыдні. Гэта ж лічы амаль кілаграм у дзень, ты што? Я так худзеў толькі тады, калі лягаў на аперацыю, памятаю, па выдаленню гэтых, бляха, каменьчыкаў. Вось, і я 3 дні там не еў. Мяне гэтую капельніцу толькі. Вось тады я згубіў 5 кілаграмаў. І, дарэчы, за 5 дзён. Я ўзважыўся толькі перад выездам і пасля прыезду да хат. Прыйшло 5 дзён. А тут, бляха, 9 кілаграмаў за такі кароткі срок у хаце. Ашалець. Вось гэта ў чалавека прага. Вось гэта матывашка. Хто там ляжыць, алень? Рогі трачаць, ну. Ну там першыя 3 кілаграмы недзе гэта вадкасць, зараз будзе цяжэй, адчуваю, я сябе нармальна не галадаю. Не, я разумею, што спачатку выходзіць лёгкае, так званае. Яно лёгка вяртаецца потым. Кажуць так, звычайна. Вось. Але ж усё роўна гэтыя лічбы проста ўражваюць. Так, ну што, мядзведзіка няма, затое чуў гэрк. Чуеце, вось на аленя трыгернуўся. Гаў-гаў. І пабег. Ну, мабыць, ён хай яго і жрэ. Нас дагнаў. Таму што нам яго забіваць няма сэнсу, мы проста пройдзем тут. Паўз яго. Ён нам не пашкодзіць, вось там яшчэ мусіць быць двое. Вось тыя нам пашкодзяць, каб прыйсці да пераходу на Мілтон. Эрк. О, дарэчы, пакуль будзем сядзець тут у пячоры. Будзем лупіць паходні.
sure I can carry much. Так, все равно треба буде скинути. Шмат чого. Так. О, вось, світаночки. О, вожик. Вожик, вось, вожик. Світаночки, вожик. Знов зима, кожна авторка, кожен четвер, як завсюди. У нас графік, розумієш? Нам треба. Знов холод. Ну так, ну трошечки, чому ні? Ти наш ведаєш, як коли тепло, у тебе що холодно у хаті, я не розумію. Ти ж у Гданську може бути там ветер, і не ведаю як тебе, у нас тут у Білостоку плюс 20 сніг, так ось і тримається. Не глядячи навіть на дощ, ось вчора був принаймні. Але все одно навіть під час дождю 15-17. Невже гэта тобі не тепло? А, завтра Far Cry, коли ти прогульнем. Тепло была раніца, у нас так само. Завтра Far Cry, так что будет тепло. Гарантовано будет тепло. Уже 40%. Каніна треба. Добяжем до сядзібы ці до фермы, треба буде отремонтовать. Так, давай вось тут скидаем. Каб было. На всякий выпадок 3. Давайте ось поспім гадзінку, чаму не? Учора з Яном у тэніс гулялі настольны. Ну вы малайцы, у вас гэта, я так разумею, ўжо традыцыйна стала. Вы апошні год неяк даволі часта гэтым займаецеся разам. Правда? Так, а вось гэтыя, слухайце, усе грыбы, ягады я паскідаю пячоры. Калі у нас тут скрынькі ніякай няма. Так, добра, вось тут я бачу, што няма. А на вадзе ваўкоў. На вадзе таксама няма. Вельмі добра, слухайце. Так, раптам, калі будзе мядзведзь, ён будзе злева ісці, мы яго ўбачым. Шпільненька, так. Перыядычна, так. Гэта добра. Ну вы слухайце, хлопцы, я вам зайздрошчу. Вось што азначае, калі побач з табой ёсць таварыш, сябры і ўсё астатняе. Гэта калі ты то на ровары вызым, то ў тэніс, то яшчэ што прыдумляеце, я ўпэўнены. Гэта ачмаранчык. Я таксама так хачу. Возьмите мяне да сябе. Калі ласачка. Мне тут самотна аднаму ў Беластоку. Можа хаця б з гэтым слухаць. А, Сеня з'ехаў. Абсент які, музыка. Ён з'ехаў у Варшаву. Нават з ім не па гэта. Не патаварышаваць. Пераязджай у Гданьск, кажа. У Гданьску дорага. Вы просто заможныя нейкія, разумееце? У вас $1 000 000 у кожнай кішэні. Так, тут яшчэ быў, я памятаю. Было б няблага, каб сонейка выйшла, каб я мог распаліць вогнішча. У вас жа ж хаты там каштуюць просто космас грошай. Та так, я таксама хачу пераехаць адтуль. Я ж глядзеў, бля, гэта немагчыма, каб за хату, колькі яна была, божых, на 80 квадратных метраў хай будзе, 80 я глядзеў. Яна каштавала 900 з халераю там 1000 злотых. Калі яна вось так з такім, ведаеш, бабулькіным рамонтам, вось, альбо 780, альбо 900, нешта такое. Я па 950 нешта ў галаве ўсплывае. Вось. А калі рамонт яшчэ ёсць, блядь, дык гэта проста гамон. 1100, 1200, 1,5 мільёны.
Гэта калі хто не ведае, вось хто з Беларусі, падзяліце на 3,5, будзе вам у далярах. Ну вось, не-не-не, гэта не маё, я так не умею. Столькі я не зарабляю в адзін вітаначкі. Лекс-флекс, вітанкі табе, здароўчкі. Холода яму не хапае на травень, а лядоўня нейкая, не травень, а лядоўня нейкая. Ну так. Травень быў даволі халодны, незвычайна. Так, мы зараз будзем праз пячору ісці. У мяне, дарэчы, не так ужо шмат паліва. Я наколькі памятаю, у нас у Мілтане ў хаце на сядзібе там павінна было быць, правда, альбо на ферме, альбо на сядзібе каністр з палівам. То мы, можа, сабе і заправім нарэшце гэты ліхтар. Да будзе трошачкі спакайней. Хаты по 300 000 даляраў, так, ад 300 000 даляраў, чал. Уяві сабе, гэта табе не штосьці такое неверагоднае. Я ведаю, што калісьці глядзеў, калі толькі шукаў яшчэ на здым, на вынаем, вось. Я калі глядзеў, то бачыў там звычайныя кватэры. Гэта ўсё табе коштуе за звычайныя кватэры, то бок там нічога такога вау не было. Але вось такія кватэры вау, тыпу двухпавярховыя, таксама былі тыпу 120 квадратных метраў. Але там кошты сягаюць і 5 мільёнаў, і 6 мільёнаў. Просто ашалець. Вось такі Гданьск, карацей. Якое яно, Паморскае воеводство, правда, завецца? Божик. Правильно кажу, гэта ж Паморскае. Так, Вадим, выбачаюся, хвіліночку, зараз. Так, бункер на Бледнай бухце з заліконавай шаўчыні, заставка стрыма зачотна. Дзякую вялікі за плашку. Так, на Бледнай бухце мы зрабілі толькі што. Мы вяртаемся акурат такі з бухты ўжо праз згадкавае возера, самотную дрыгву на Мілтан. Вось вожачак піша ўжо, так ест. Паморскае воеводство. Вось там просто шалёныя грошы. Да блін, пра што казаць, я аж 2 гады таму, мабыць, калі не памыляюся. 2 гады таму на гэтую на вакацыю быў у... Сябры прыязджалі сюды да нас. І гэтыя яны паехалі разам з намі. За тыдзень кватэра была 4500, то бок 1200 даляраў на тыдзень вынаем. Гэта было ў чэрвені, дарэчы. Ля, я думаў, тут будзе гэтае, слухайце. Я думаў, тут будзе нейкая сумка, валіза, заплечніка, тут ні халеры нема. Блин, так, 9. Скидаю все. Тут тепло. Давай мы гэтыя паходні старыя таксама. Ладно. Полупім. Так. Колькі у нас? 37/40. Добра. Мы амаль не стомленыя. Выдатна. Пайшлі зберам зараз кару. Вось. І полезем у Мілтан. Вадим, я там не глядзеў, дарэчы, на Мілтане. Ты памятаеш, дзе бункер? Хаця я магу паглядзець, тут хуценька ў мяне загатоўлена было ўжо. Дарэчы, трэба і мяса прыгатаваць, паесці. Было б няблага. Так, збяром кары. Тут у нас мяса павінна быць, правда ж? Я ж скідаў. Во. Трэба толькі прыгатаваць, але пакуль што сонейка няма. Хадзім, пазбіраем кару. Не хачу вытрачаць запалку, бляха, шкада запалкі.
Вітанки вирвав. О, шановний мой, давно не було. Вчора залетів, вилетів, як звичайно на працю, я так розумію. Так, там, де медведь, за мостом, раз печора. Аж так далеко. Ну, короче, зато я там раптом що близько до переходу. Правда ж, на попільний каньйон? Раптом ми там нічого не знайдемо, да одразу пойдемо на попілку. Ой, на тиху речку, вибачаюся. Тиху речку. Так, покольки у нас тут ніякої валізи нема, то збирати гриби покуль не буду. Цікаво, чому я не пам'ятаю про Мілтонівський гэты бункер. Я ж там бадзяўся нават у гэтым захаванні. Мы ж там таго мядзведзя палявалі, ці не палявалі? Не, не палявалі, мы падышлі яго, просто збоку абышлі. А я так разумею, там недзе каля шахта будзе, на вяршыні недзе. Вось і сонейка, цудоўна. Тое, што доктар, як кажуць, прапісаў. Толькі ветру, калі ласачка, мне не трэба. Казаў я, і яно мне, бляха, насыпала ветру. Так, ось тут бачу, нешта я прапускаю кару. Так, там галинка, ось там кора, правда, не? Не. Не памятаю тут, аво, была кора. Так, усё, апошняя кропачка рису кори. Вось завжди было пытанне, калі ставіць такі цэннік, нехта ж купляе за гэткія грошы. Так, звычайна, що крэдыт. Частку гасіш сам, а частку табе дае банк. Мабыць, слухай, праз гэтыя такія кошты, праз тое, што ёсць доступ да крэдыту, гэтая банкаўская сістэма працуе, але адзінае, што мяне ўражвае заўсёды, калі ты карыстаешся крэдытам, ты ж хочаш потым павярнуць сабе гэтыя выдаткі свае, правда? І то бок ты гэты адсотак, які ты сплочваў ужо, ты перакладаеш аўтаматычна на наступнага спажыўца. І ў такім выпадку у нас нейкае кола падвышэння гэтай цаны на жытло. О, добра. Так, мы тут будзем яго смажыць, ці можа пайсці ў пячору? Напэўна, ў пячору, правда, там цяплей. This pack is getting kind of heavy.
Та ёб твою мать, что такое отбывается, во? Валера, ясно, не кликается оно. Come on, little fire. Выдатно. Так, ну вось так приблизно будет добре. I've never been so hungry in my life. Так, 2 кавалочки мы скинем туди. Знов на уваход. Так, ринок працює, так обичаюся зараз. Зараз. Так, ринок працює так, що ціна може і вниз пойти, якщо попит перевищує пропозицію, ціна росте. Наприклад, в Україні до 22-го у невеликих містах хати і квартири. Так, слухайте, треба це позбирати. Коштували в декілька разів менше, ніж у великих містах. І гэта мне падаецца вельмі лагічна, што яно каштуе менш горад, менш кошт на жытло. Моя душа купив, де знаходиться квартира і дом. Ну так, про гэта і размова зараз же што. Давай вось так зробимо. Вось, што менавіта ў Гданьску такія цэны. Або калі бяром з табой кошты ў Беластоку, то бок тут у Беластоку ось так. У Беластоку кошт на элітнае жытло, то бок вось до 200 метраў квадратных. Я кажу зараз пра кватэры, не пра дамы. Ён, ну такі, ну не магу сказаць, што нізкі, але ўсё ж такі за 1,5 мільёны ты знойдзеш. Это может быть однопавярховая кватэра, может быть двухпавярховая кватэра, может быть там пентхаус, может быть просто нейкі такі ну, паверх, напрыклад, у доме вялікім. Вось, але кошт усё роўна будзе у параўнанні з Гданьскам прымальны, бо за гэты кошт у Гданьску гэта звычайна кватэра малая, без выдатнага нейкага рамонту. Ну, карацей. І той сталіца воеводства. Але адзінае, што ў Гданьску там жыве пад мільён, напэўна, жыхароў, а ў Беластоку 320 і 300 тысяч жыхароў. Нешта такое. Так, мы ў Мілтоне. Вадзім кажа, нам трэба ісці на іншы канец мапы. Псуецца надвор'е і ваўкі у нас тут бачу. Так, не, ходім. Ідем туди. Бо там каля хати яшчэ адзін воўк. Ось бачите, чорненькі. Паспрабуем абысці ось тут. Потому что нам туды. Адзінае толькі што херова гэта вецер, гэта ў твар. Адзінае, што выдатна ведаеце з гэтай ўсёй сітуацыі, тыя, хто набываў сабе жытло нават у крэдыт, літаральна 10 год таму ў Польшчы, яны на гэтым шмат зарабілі. Таму што, па-першае, былі крэдыты пад меншы адсотак, па-другое, сума, якую выдавалі крэдытна, была
у параўнанні з уласным унёскам большая. Вось. І рост рынку жытловага ён моцна апярэджваў вось гэты адсотак. Ну, напрыклад, зноўку на прыкладзе Беластоку разбяром. Жытло каштавала, ось, напрыклад, прынамсі такое, як я зараз жыву, 60 квадратаў, вось, яно каштавала штосьці каля 200-220 тысячаў. Вось. І тыя, хто набываў яго новым, адпаведна, плацілі там 1000 злотых за крэдыт. І праз 5 год гэтае жытло ўжо каштавала 300, а сёння яно каштуе ўжо 400-500. Такі у 2,5 разы кошты выраслі раптам. Я недавно дивився, що в Італії є програма «Бери дом за євро, на капремонт зроби, і це будинок у мертвих селах». Я бачу таке вже давно. Ще годи 3, мабуть, 4 тому я глядів за італійськими блогерами. Блог яны свой вели на італійській мові, на ангельській мові. А яны акурат таки гэтым займаліся. То бок яны набылі собі дом. Вось, але такія, слухай, былі, шчыра кажучы, хітра выебаныя. Просто шалець. Я потым ад іх адпісаўся за гэта. Таму што яны столькі смецця ў вушы улівалі. Ну, карацей, звычайныя паводзіны бедных еўрапейцаў, я бы так гэта назваў. Вось, але так, яны займаліся. І яшчэ яны таксама падпісваліся з рэлтарамі, якія там прадавалі танныя дамы, тыпу за 1000 еўра, за 2, за 5. Вось такія. Але, гледзячы на гэта такі, ну, прышпільна, так. Можна было б сабе нейкую такую вілу набыць, каб толькі былі грошы на капремонт. Вось, і зрабіць на рыв'еры сабе летнюю хату. Лекс, толькі тваім абавязкам будзе рэстаўрацыя гэтага дома. Так, у гэтым... Але ведаеш, там усё хітра. Там з гэтым усё вельмі хітра і не так ужо і кепска. Таму што, я ж кажу, гэтыя італьянцы, яны там галаву дурылі усім наўкола. В гэтым сэнсе. Яны гэты дом пачалі рэстаўраваць. Я за імі сачыў, падаецца, 2 ці 3 гады. Вось, яны так яго не адрэстаўравалі. Все, падымаемся вышэй, лягаем спаць, бо тут пячора мусіць быць, наколькі я памятаю. Кошт вілы 2,5, рэстаўрацыя 250 тысячаў. Не, ВРВ, там ніхто такія грошы не ўкладае. Там сапраўды ўсё вельмі дэмакратычна. Асноўная умова, галоўная умова, гэта мець вялікую машыну. То бок гэта нейкі бус, у іх, дарэчы, быў бус. Вось, падаецца Фіат, толькі не памятаю, як ён там завецца. Так, тут ужо цёпла. О, тут яшчэ цеплей. Так, лягаем спаць. Мы ўначы туды палезем. Ты глядзі на гэтае. Ну, галоўнае, каб... Не, ўначы мы пройдзем, да фермы дакладна мы пройдзем. Відаеце, я вось тут паскідаю гэтыя дровы, каб з сабой не цягаць. У нас ужо 30 кары. 7 гадзін спаць. Я лічу, што не трэба 7 гадзін спаць. І 5 занадта, і... Ай, крацей, давайте так. Выспімся.
ды і пойдзем. Дуката, так, дуката. Вялікі такі. Дзеля чаго патрэбна гэтая машына? Проста, каб матэрыялы вазіць. Проста, каб матэрыялы вазіць, каб не было ніякіх перашкодаў з дастаўкай гэтых матэрыялаў і так далей. Мэблю тую самую. Вось, так што... І іх кошты, якія яны ўкладалі ў гэтую хату, я вам шчыра скажу, на матэрыялы, каб яе аднавіць да стану першага вось гэтага этапу, што ў іх прымалі, і яны сапраўды займаюцца рэстаўрацыяй, яны ўклалі, калі я не памыляюся, 5000 еўра. Такі, ну, зусім танны кошт. Вядома, яны не жылі. Я ж кажу, што я за імі назіраў, колькі там, 2-3 гады. Вось, яны за гэты час, яны нічога сутнаснага не зрабілі, блядь. Ззянне паўночнае, слухайце. І музыка грае, чуеце? Вось вы думаеце, а чаму я лаюся? Потому што тут ваўкі сустракаюць нас. Ну, я ж кажу. Ось он нас пачуў у паўзе, гаўно. Не, я палез назад. Я лепш стамлюся у гаўно, мы раніцаю залезем туды. Зараз сярэдзіна ночы, правда ж была? Пад паўночным ззяннем яму можа не хапіць аднаго стрэлу. Ён можа выжыць і проста кінецца на нас і парве ўсю сраку. Колькі ў нас? Сярэдзіна ночы. Можна яшчэ, дарэчы, падняцца. Ведаеце, так, каб скінуць гэтую цягавітасць ніжэй. Каб можна было легче на 7 гадзін спакойна сабе выспацца. Ну, уже значно медленнее. Все, полезли. Так. Мы з вами живем пасля дэмаграфічнага пераходу, зараз пазітыўная дынаміка шоу ў Лацінскай Амерыцы та Афрыцы. Да якія окремі дзяржавы ў Азіі. Сталіцы та вялікія места будуць жыць, і інші будуць занепадати, чи патрэбна за рахунок мігрантаў. Ну, так, я з тобой пагаджуся. Але гэта, мне падаецца, гэта не праз наступны хаця гэта і называецца дэмаграфічным пераходам. У сэнсе таго, што ідзе глобалізацыя. Блядь, ні халера не бачна. Все тёпло. Давай. Так. П'ем. Лягаем спать. Просто дзеці, це дохуя часу і дорага. Ну, такі наратыў так існуе даволі даўно. Прыемнасць, якая завіруха. І мы голодныя, шалець. А шалець. Коэфіцыент 2,1 мусіць быць, каб на месцы заставацца. Так. Так. Так, все, типу, раніца прайшла.
Ох, пастка. anything right now. Ну, з гэтай ежаю яшчэ. Мабыць, прыйдзецца ісці. Вады няма, ежы няма, трэба ісці. У завіруху, але ферму я мушу знайсці па памяці. Тут няма перашкод ніякіх. Белые чалавекі, белые людзі прагабалі белы свет. Рушыць цікава. Та зараз еўрапейцы аднаго робяць, і той не заўжды так, ніжэй за адзінку, наколькі я памятаю каэфіцыент у Еўропе. Ну, калі мы кажам пра заможныя краіны Еўропы. Так, ну, падчас завірухі гэтыя павінны знікаць жывёлы драпежныя. Да і ўсе, прынамсі. Буду спадзявацца толькі, што там у нас маецца ежа у хаце. Так, дрэвы. Oh, so cold. Так, мы мусім зараз вийсці збоку, наколькі я пам'ятаю. Во, ось сюди. О, бляха, голова. Пам'ятає? Давно ми тут не були, пам'ятаємо? Starving. Приготоване. Приготоване. Все. %14. Жудость якая. 29%. Гэта два кавалашкі, якія я выколупаў, яны ўсе былі надгрызены. Собака. Так, тканіна. Тканіна, тканіна, тканіна. Давай мы вось гэтым. Пакуль што прыбяром, мы яшчэ не хутка будзем. Тканіна ёсць. Добра. Маем нават ваду, маем, паглядзіце. Просто скинули. Як гэта мы просто скинули? А фэншуй? Две маленькие бутыльки. Так, пойдем ще кавалочек заберем. Бо нам ремонтовать зараз спальник будем ремонтовать. Мы ж взяли с собой все, что необходимо. Во. Так, где мой спальник? Туди його. Як він хутко псується. Ой, 67. Еще раз давай. А
Пашалець. Чаго мне бракуе зараз, дарэчы? Вось гэтых пёрышкаў. А тканіна, дзе моя? 4. Будзе са мною, дарэчы. Так. Ці варта нам тут пакідаць вось гэтыя рэчы? Грыбы, ягады. Я памятаю, што у нас па задачах, якія вось тут знаходзяцца, дзе яны? Вось, 9, 10. Any harvestable plants. Калі гэта 10 шыпшын, гэта будзе выдатна. Калі гэта будзе 10 шыпшын, я згодны. Дарэчы, ёсць у нас павязкі? 2 ёсць, добра. Потому что так и 10 поверни. Передавай, тут что-то есть на передачу. Ну, нібы нема. 58. Так, воды трэба ўзяць 2 літры. Па вопратцы пакуль нічога не трэба рамантаваць. Тут усё 18, тут яшчэ будзе 15. Добра. Ідзем. Так, у Японіі 0,7, напрыклад. Гэта поўны трындзец краіне, так? Прыгатаванае лось. О! Лепш не прыдумаць. Наступны прыпынак. Сядзіба старой сівой маці, а не старой маці. Што там, кот кравець будзе ці не? А во, ходзіць, глядзіце, вось. Бачыце? Ідзе. Яна палюе на кагосьці. Бачылі, яна кінулася уперад. Ці ж яна там стаіць, нішто не бачу яе ўжо. Не, пайшла ўгору. Цікава, на каго яна пабегла ўніз тады? Незразумела. Так, самая весёлая штука, што эканамічныя фішкі стымуляцыі нараджвання не дапамагаюць, яны даюць эфекты на 5-10 гадоў, а потым павяртаюцца да нормы. А тут, я лічу, мы, дарэчы, пра гэта не так даўно размаўлялі з дачкою. Пра гэтую дэмаграфічную праблему заможных краін, назовем гэта так, то бок калі людзі ўжо маюць доступ да вялікай колькасці рэчаў, назовем гэта так, то бок да ежы, спажывецкая гэтая піраміда, яна задаволеная, там бяспечная піраміда задаволеная. Вось, і людзі пачынаюць выёжвацца, губляць сэнс часам, што ж варта іх увагі, а што не. Што за гукі гэта былі? Лепш узяць, тому што тут можа быць ажно 2 ваўкі на ўсялякі выпадак. Вось, і ўсё гэта праз тое, што шмат людзей, ну большасць людзей, яна не хоча надта доўга думаць галавою. І нешта такое, тык-ток падобнае патрэбнае, ведаеце, там тое самае тычыцца і карыстання інфармацыі. Дарэчы, гледзячы на вецер, тут мы ўсё роўна адчуваемся вельмі добра у такім асяроддзі. Так, у нас сярэдзіна дня. Сярэдзіна дня. Пачакайце, давайте захаваемся. Так бы мовіць, я зараз хвіліначку. Хачу паглядзець, дзе ж тут гэты бункер будзе дакладна у Мілтоне. Так.
Пячора. У нейкай пячоры? Цікава. Цікава. Давай паспрабуем. А, чакай. Не. Паліва праверыць, паліва. Тое, што я не зрабіў на ферме. Ёй-ёй, на аднаму этапе еўрапейскаму такса до Японіі як да-неба. Ракам так. Я тут нічого не захоўваў, тут не пакідаў, тут нема. Тут што? Морква. Давай, тут што? Тут лекі. Халера, нема паліва. Сюды я што скінуў? Вопратку, якая ўжо сапсавалася ўся амаль што. Каніна, павязка на галаву. Трошкі вантробаў. Прайшоў мост направа, пячора выйшаў. Вось, так. Я пра гэтае, што гэта праз пячору трэба будзе пайсці. Так, ну у мяне 5 паходняў ёсць, раптам што прыйдзецца вытраціць запалку, калі нам не ліхтара не выстачыць. Пабеглі. Нашай вопратцы зараз цёпла. Нават пры такім надвор'і мусім прайсці. Вось толькі з мядзведзем як быць, ці забіваць яго. Там машыны то можна і забіць. Дарэчы, скуру садраць да прынесці сюды ў хату сохнуць. Ты, блядь, што пужаеш мяне, гаўно? За дрэвам прыхаваўся. Вы бачылі гэта? Не згубіў? Не згубіў мяне. Хадзі сюды. Так. Ой, а ў Карэі нават знаёміцца не жадаюць дзяўчыны з хлопцамі. Так, это мы чуем тую котку. О, олень. Бяжу ўперад, олень. Давайте, ўперад. А гэта адна з праёў, мне падаецца, менавіта вось гэтага заможнага жыцця. Праз тое, што ў цябе ўсё ёсць, у цябе няма патрэбы будаваць стасункі. Таму што, стасункі, па сутнасці, яны звязаныя ж з вырашэннем некаторых праблем, правда? То бок гэта, хутчэй за ўсё, дадатковыя праблемы. А калі ты сам, сабе, то будь якая ў цябе праблема, ты сам вырашыш, альбо проста замірся з ёю, і табе нічога не трэба вырашаць. Вось і ўвесь адказ. О, снег скончыўся выдатна. Дзякуй, велічэзна, гульня. Ты лепшая. Ой. А што гэта ў нас пачынаецца такое? Ты паглядзі. Альбо зараз усё будзе у завеі, альбо... А, блакітнае неба, добра. Гэта іншы варыянт. Так, цёпла, то пайшлі. А мне трэба нават хавацца. Так і ёсць, а навошта стасункі? Ну,
А яшчэ дадай да гэтага пра стасункі на адлегласці і пра усялякае абсталяванне для атрымання задавальнення ад сексу. Так, чакай, я памятаю, навошта туды ісці, таму што тут усё заваленае. То бок, табе нават стасункі не трэба мець, толькі каб атрымаць гэтае задавальненне, таму што працяг роду, та ну, гучыць нібы як з каменнага веку, правда? Працяг роду. Вось сядзіш сабе цэлы дзень, стрыміш. Нібы размаўляеш з гэтым сваім асяроддзем у выглядзе аўдыторыі. Там сяброўства, не сяброўства, але у каго як. І ўсё. А тут з'явіцца гэтая пачвара побач з табою і будзе табе на вушы капаць. У нас там плот пахіснуўся, трэба адрамантаваць. У нас рамонту не было, ўжо паўгады трэба рабіць. Давай шпалеры пераклеім. Як ты, паскуда, мяне так пачуў далёк? Я табе геркну, гаўно. Так. Так, якое абсталяванне? Што, рук няма? Абсталяванне менавіта дзеля таго, каб ты атрымаў задавальненне ад таго, што табе хтосьці гэта робіць. Вось. То бок ты ж пагодзішся, калі ты робіш гэта са сваёй будучай жонкою. Вось, но па-іншаму, не так, як рукамі. Правда? Я менавіта пра гэты момант. Та ёб вашу маць. Ну, блядь, прышпільна яка. Як вы мне дорогі, блядзі. Разумееце? Вось толькі стрэліш, каб патрапіць яму ў ягоны лыч тупарылы. Ён паварочвае на цябе і страля ляціць. Просто пахуям ей. Сукі. Бесіць гэтыя ваўкі. Самая небяспечная жывёла ў гэтай гульні. Бля, зуб даю просто. Самая небяспечная. Просто выносіць галаву на раз-два. Ой, це тупо інстинкт самозбереження і виживання. Якщо чоловік атрофірується, це інстинкти, то вони здихаються на робліти феміністські родити дітей. Ну, не зовсім так це працює, на мой погляд, але плюс-мінус подобно. Тому що, коли у тебе удосталь усього, ти починаєш вийожуватися. Як ти кажеш про феміністок гэтых агресивних, ну, ми кажемо зараз про... Я кажу зараз про які крайності гэты. Не про здоровые стосунки з жанчынамі. Так, ну гэта я потым падбяру раптам. Дойдзем. Ці так, ці інак залежыць ад чалавека. Правильно, ад асобы. Так. Непасрэдна пра асобу. Чи другом голландський штурвал, усе справа молодіжне, гэта так, волк помер толькі што, пачуў гук, так, было, я чуў. Ён нам наваляў, і мы яму навалялі ножом у шыю. Не, гэта раптам што, гэта нож з кіптюра пумы. Ён выдатны ў мэтах абароны сваёй. То бок, даволі хутка змагаешся, моцна пашкодзіш гэтага ваўка будь-якога. Бо ці ён там пад паўночным зяннем, ці што, але адаб'ешся. Карацей, ён цябе не заб'е.
Моментально. Так, ну што, Мішаня, ты дзе? Ты ж тут заўсёды у нас, правда ж? Дасць Бог, ты будзеш унізе дзе-небудзь. Шукаць прыгод на сваю пухнатую дупу. Пакуль што яго няма. А вось і Міша. Так, шчыра кажучы, у нас тут ёсць. Давай мы распалим вогнішча. Что не здатны стварыць структуры, все пиздец. Это правда. Come on, little fire. Ах ты, паскуда, ты паглядзі, пайшоў куды. Нам туды трэба, раптам што. Сюды ішоў, потым павярнуў туды, куды нам трэба ісці. О, чуеце, пыхціць сваім носам. Так, распальваем. О, пошел. Но, Мишань. За каўнер кудысьці мы яму закінулі, мабыць. Пакрыўдзілі. Лёха, вітанкі. Я там паведомленне ваше пісаў вялікае, з моей точки зору, чаму зараз діти не ў прыярытэце. Європі, якщо завести дитину, це почати витрачати частину бюджету на нього, так якщо живеш на свій дохід. Дохід ти витрачаєш 100% на себе після оплати податків. Якщо з'являється дитина, то вже на 100% ти на себе не витрачаєш, а ще дитину вже. Потенційно, звичайно, так, коли це впливає менше. Ну, гэта математика тут, у гэтым сенсі. Адзінае, што ведаеш, я заўважу на гэты конт. Так, я ж потрапіў, правда? Нам трэба яго забіць, павярнуць свае стрэлы. Я на гэты конт табе скажу наступнае, што гэтыя ж самыя думкі, яны ёсць і ў беларусаў, яны ёсць паўсюль, і ў немцаў, і палякаў. Вось, але параўноўваючы ўзровень жыцця беларускі з польскім, я разумею, што польскі значна вышэйшы. І тут польская дзяржава робіць значна больш для таго, каб утрымаць цікавасць бацькоў да нараджэння дзяцей. Вось, яны ж плоцяць, дарэчы, гэта званае пасобие на дзяцей. Да 18-го года жыцця ўсё здох. Гэркнуў. Вось, і сапраўды падтрымка нашмат мацнейшая. Я кажу, нашмат мацнейшая падтрымка бацькоў. Але настрой у насельніцтва. Дзе стралу згубіў? Ну, мядзведь, ну ёб твою мать. Што у нас тут вечар? Колькі трэба, каб зняць скору? 20 хвілін. Давай. Гэты. Вось, настрой горшы. У Беларусі значна больш хацяць заводзіць дзяцей. Па параўнанні з Польшчай. Я лічу, што гэта проста праз менавіта
сацыяльны, мабыць, неяк такі канструкт, упэўненасць. Мы згубілі адну стралу праз яго. Я па дарозе не знайшоў яе, але кудысьці яна паляцела не туды. Недзе згубілася. Вось, так што вось гэтая матэматыка, пра якую ты пішаш у дзяцей, яна не зусім так працуе, мне падаецца. Яно, вядома, нейкае лагічнае абгрунтаванне таго, што ты робіш, але працуе все роўна не гэта. Та підписаний на магіз Пенсільванії городі, що дотично до середовища амішів, як гарно чути від розумної людини свої думки. Аміші, ну, у їх там шмат що цікавого у амішів відбувається, слухайте. Там пячора у нас же ж, правда? І ми не поспіємо. Ці поспію все ж таки. Вогнище, да поспів. Ось так. Ну, добре, давай. Ходім туди. Так, потрібна глибока трансформація населення, грошова мотивація, це як мертва припарка. Ну, гэта просто дапаможнік, насамрэч. Гэта дапаможнік, і ён не з'яўляецца грунтам, каб змяніць меркаванне на гэты конт. То есть, я лічу так. З батымі бадалі за амішаў. Сур'ёзна? Яны бадалі за амішаў? Яшчэ раз чую гэтую трактоўку. ВРВ, ты дзе? Ты штосьці пра гэта ведаеш, чаму не распавёў? Так. Ну, математика, але це по факту зниження свого соціального статусу та статі біднішим. Во! Дрымер, малайчына, ты трапіў зараз у десятку, але я падкрэсліваю, што ты трапіў, мабыць, не ў сэнсе таго, што эканамічна ты стаеш бяднейшы. Гэты наратыў табе, як табе сказаць, ён просто заходняй культурай навязаны, назовем яго так. Чаму? Таму што воўк, пагрызены воўк. Чаму я так мяркую? Таму што гэта не так. Калісьці даўно, мабыць, гады паўтары таму на канале таксама я не спрачаўся, а размову такую вялі з дзяўчынамі, якія заходзілі. Вось. І для мяне ў маім жыцці я просто не магу казаць, бо я не вучоны, я не сацыёлаг, я не ведаю гэтых усіх рэчаў, якія вакол гэтага круціцца. У мяне няма статыстыкі ніякай апроч свайго жыцця. І прынамсі у маім жыцці у мяне было з прыблізна 17 гадоў, не, ну давайте так шчыра, з 18 до 17 я пачаў пра гэта раздумваць. А так грунтоўна, але з 18 я ўжо набыў сабе нейкую упэўненасць, што я хачу сям'ю, дзяцей і гэтак далей. Вось. І да чаго гэта прывяло? Да адваротнага, што я не згубіў фінансава, а наадварот прыдбаў сабе фінансавую гэтую, можна назваць, граматнасць, стасункі. А цікава, яна зараз скіне гэту паходню ці не? Не скінуў. Дзякуй Богу. Дзякуй, дзеўчына, дзякуй табе вялікі. Усё. Анімацыя ўжо пачала працаваць. Чаму так адбылося? Таму што калі ў мяне з'явіўся першае дзіцё, гэты момант не быў звязаны з нечым нейкім шчасцем, якое мне надало моцы, супермоцы. Не, гэта было звязана проста з тым, што у цябе ёсць адказнасць перад гэтым чалавекам. Што ты не можаш сабе дазволіць некаторых рэчаў, якія ты мог дазволіць сабе, калі ты быў самотны, без дзяцей. Зараз патлумачу, гэты момант, гэта не пра тое, што ты ўвечары не можаш сесці пагуляць у комп. Абсалютна не пра гэтае. Гэта не пра тое, што ты не можаш сабе дазволіць чамусьці раптам купіць джинсы
Вось не ведаю, не таго бренду, не пра гэта абсалютна. Слухай, няма цэглы, Вадзім, што рабіць, няма цэглы. Няма цэглы. Нічога не трачыць са сценкі. Няма. Ну што, на ціхую раку ідзем. Вось. Гэта хутчэй пра тое, што, напрыклад, вельмі яскравы прыклад, калі ты малады, ты лічыш, што ты не зможаш дасягнуць нейкай мэты толькі праз тое, што ў цябе не хапае досведу ці нейкіх навычак. То бок, ёсць праца у цябе на рынку, вось ты шукаеш працу, ты бачыш сабе аб'яву, што шукаюць, ну, давай так, айцішніка, чаму не? Вось у мяне было, мне было за 30 ужо далёка, але вось пасля, я лічу, паспяховай кар'еры гандляром розным, і аптовым, і рознічным, вось, але трэба было мяняць накірунак свой, таму што ўжо стаміўся, і гэтак далей, куды пайсці? Грузчыкам? Хуй там плаваў, бо ў мяне 3 дзяцей. Я кажу сабе, што я магу, я зраблю, я дасягну, я пайшоў вучыцца, я лёгка атрымаў працу ў гандлі, таму што вялікі досвед на той момант быў ужо 11 гадоў. Ніякіх з гэтым праблем няма. А калі мы тут уніз пойдзем, падаецца, тут трэба было ўніз ісці, правда ж? Вось. І ты проста ідзеш, ты вучышся, ты планку сваю гэтую неўпэўненасці, ты яе не то што паніжаеш, ты яе адкідаеш часам. Менавіта толькі праз тое, што ў цябе ёсць дзеці, у цябе ёсць адказнасць перад імі. Вось якія гэта змены прывялі. Адпаведна, у цябе расце прыбытак, адпаведна, у цябе расце аўтарытэт і шмат чаго іншага. І адпаведна, дарэчы, я памятаю, што мы скончылі тую размову тым, што адпаведна, калі б у мяне не было дзяцей, я б не эміграваў з Беларусі, я б застаўся там, спрабаваў бы нешта зрабіць вось на месцы і прекрасна разумею, каб мяне проста пасадзілі на гадочкаў 7 ад 2 до 7, як звычайна пагражаецца мне. Вось, так што вось так гэта выглядае з майго боку. Вось менавіта такі наратыў не прасоўваецца сярод грамадства, я лічу. Хаця ён працуе, чамусьці гэты момант яго адрынаюць неяк. Усе засяроджваюцца на дэпрэсіі матчынай, калі яна вось толькі нарадзіла. Усе засяроджваюцца на матэрыяльных праблемах, якія ўзнікаюць часам, калі ты не гатовы да нараджэння. Вось, ну і гэтак далей. Так. Чакай, Фэй. Зараз павярну, каб быў прамы накірунак, каб можна было ісці. Мы скоро скінем на ўваходзе ў пячору. А яшчэ ведаеце, што было б няблага кавалачак мяса з яго зрэзаць, але там у нас па дарозе будзе воўк. Мы з ваўка зрэжам сабе мяса, ды прыгатуем. Так, Фэй, не больш робіць, а робіць. А ў Беларусі нічога не робяць. Так, ну я подумаю, што і без дитини ти б, може, і так заробляв багато. Я би не прив'язувався до дитини, ще тебе це получше заробляти. Ні. Я менавіта про тую тонкую матэрыю, калі кожны чалавек, зноўку падару, я гэты досвед атрымаў, калі працаваў у гандлі. І калі ўжо быў кіраўніком аддзелу, я гэта заўважыў проста настолькі яскрава, што гэта немагчыма не было заўважыць. Існуюць розныя людзі, у іх ёсць абсалютна розныя патрэбы, часам яны супадаюць, гэтыя патрэбы. Але што такое продажы? Продажы гэта калі ў цябе ёсць матывацыя абмяняць свой тавар, правда, на грошы. Ты яго прапануеш якомусьці чалавеку.
І калі ў цябе гэтая матывацыя знікае, калі ты лічыш дастаткова, я прадаў дастаткова, і ты спыняеш свае продажы. Вось. Я памятаю, што ў мяне ў аддзеле былі 2 чалавекі. Так, хлопец і дзяўчына, якія адрознівались вельмі моцна. Дзяўчына была вельмі сталая па сваіх думках, хаця была малодшая за хлопца. Слухайце, недзе ж тут мы забівалі ваўка. Во. Калеры, я спужаўся ўжо крыху. Так. Ось, 7 хвілінак, давай. Вось, і што адбывалася? У нас быў план, вось, а ў хлопцаў і дзяўчыны, адпаведна, іх зарплата была прывязаная да выканання гэтага плану. Вось, хлопец пастаянна недавыконваў план. Я, калі што не ставіў яго ніколі там звышнатуральным. Не, ён быў літаральна наколькі я памятаю, на 100% адпавядаў сярэдняй продажы на месяц, назовем гэта так. Вось, і без дадачы, як гэта звычайна бывае, на 20 плюс 20% да сярэдняга, не. Просто каб у людзей была матывацыя яго перавыканаць. Вось, і атрымаць падвышаную ЗП. Розніца паміж гэтымі двум была ў тым, што дзяўчына стала, кожны дзень працавала, і яна перавыконвала гэты план. Вось, хлопец не дапрацоўваў, таму што яму без дзяцей, падкрэсліваю, было дастаткова тых грашэй, якія ён атрымліваў без прэміі. Разумееш? Вось гэты... І гэта было на працягу паўгоду амаль што. Вось я за гэтым назіраў, і гэта было сістэмна. Вось, падкрэсліваю, гэта было сістэмна. Гэта не было выпадкова. Датыкайцеся. Вось. Ну, карацей, я спадзяюся, што зразумела выказаўся. Гэта вось тонкая матэрыя з самамэтаваннем, назовем яго так. Яе людзі не адчуваюць. Не адчуваюць, пакуль не зменяцца іх умовы. У іх умовы не зменіцца, разумееш? Таму, калі ў цябе няма дзяцей, і ў цябе ёсць X, дзеці матывуюць зарабляць цябе X+. А калі дзяцей няма, адпаведна, ты, зарабляючы X, табе, на твою думку, хапае. Давай сюды. Куды ты побежишь? Справа, слева. Кудись ти шпурнув. Так, нам сюди. Зараз зробимо собі 2 кавалки м'яса. О, у нас тут ще є. Без секири? Ой, чекай. Чекай. Наліна Ціхарэшкі нас зачакалася. Так. Дзеці гэта ад адказнасці, а адказнасць гэта рухавік. Так, я лічу, што так. Для мяне менавіта гэтак яно і працуе. Там кусты нейкія былі? Я не ведаю. Арцемій, вітанушкі. Так. Гэта можна і без дзяцей зрабіць, зарабляць грошы. Ну, я ж кажу, калі ў цябе ёсць мэта зарабіць усе грошы свету, і яна можа сустракнуцца з тым, што табе гэтыя грошы не патрэбна, і ты перастаеш зарабляць. Так, таму што на адзін твой выдатны прыклад існуе дзясятак дрэнных.
Чаму? Наприклад, давай, які дренни? Каб до бункера дайсці, треба прорубати. О. А сякери у мене нема. Сякери у мене нема. Сякера у нас засталася на загадковому озері. Серйозно? Там ніяк інакш не пройсці паўз гэтыя кусты? I'm not sure I can carry much more. Може, ти вже там був, прорубав? Ні, не прорубав. Я не прорубав тих хмизи. Так. І секера у нас одна, тільки ми робили одну секеру. Ну, блін. Вадим, ну, що робити тоді, коли нема секери? Що тут за Child 3 почалося? Усі супротивляються, не хочуть дітей мати. Треба собі ще буде зробити води. Хвалюються, що не отрымаются. Не потягнуть детей, ты разумеешь? Так, давай 2 литрки. Так, 3 гарбатки, и так далее. Может, не так. Что робить з гэтым месцам? Где треба кусты рубать? Я не знаю, може там есть, можна якось на пузі пропусти. Man, this is getting kind of heavy. Так, ну я лечу. Что ходим? Я лечу, что ходим. Вось. А там побачим на месте уже. Може, ніяко можна все ж таки пройти праз гэтыя хмызы. Ось каб можна было іх спаліць. Трохи рэалізму дадаць у гульню. Вогнішча распаліў пад імі і ўсё. Прыйшоў праз паўгадзінкі. Узяў, што табе трэба. Туды наверх штосьці было. Я так разумею, там яшчэ будзе гэты труп і вугаль, так? Не, ні халеры, ні таго, ні іншага. Wonder if I can drop any of this here. Так, абмежавана... Чакай. Расстраляць трэба. Фу-фу-фу. Дреймер.
Я їбав собі в спартанському стаї через дітей, щоб з випученими глазами бігти, шукати додатковий заробіток, а не пристити. І не почилить. Так, тут есть. Гэта выйсці, я так разумею, правда? Так, пакінуць пячору. Таму давай тут укладацца. Так. Ежа ёсць, усё ёсць. Палова ночы ёсць. Давай, мабыць, мы вось гэтыя паходні разбером. Так, абмежаванне ў памяшэнні доходу можа быць шмат, пачынаючы ад непреадолеймых, пэўна, няма такого слова. Інтэлект далей да адукацыі і выхавання. Проста здесь свой прыклад, як за аснову бярэм, можна на вуліцу выйсці, то пабачыць людзі, які і так бедны вон бяруць і дзяцей робляць, як уліца бачыць такой, ну гэта ж пиздец. Так, я беру свой досвід. Дреймер, я ўжо казаў, што я лічу свой досвід добрым, бо я пачынаў з гаўна натуральнага. Таму лічу, што варта на яго абапірацца, на гэты досвід. Калі ты паспяховы прадажнік, твой прыклад увогуле не рэлевант, таму што людзі здольны да гэтага ўвогуле няшмат з асабістага досведу. Дык а чаму няшмат? Вось калі так падумаць. Так, тут у нас раніца ўжо, давай. Добра. Не 4 гадзінкі. Бо у нас там шмат драпежнікаў будзе на шляху. Я вось толькі зараз, шчыра кажучы, зноўку ж паўтараю, я лічу сябе добрым прадажнікам. Гэта я сябе лічу так. Чаму? Таму што за ўвесь час у мяне атрымлівалася прадаваць. Пры гэтым у мяне не было ніякіх схільнасцяў, у мяне нічога такога не было. Так, чакай, а дзе гэты надвор'е такое, блин, -9. Просто сістэмны падыход спрацаваў, разумееш? Не, як гэта, не апускаць рук, вось, і рабіць. Вось ты ведаеш, што гэта прыблізна робіцца так, рабі. Потым рабі высновы, рабі лепш, і гэтак далей. Ітэратыўна. Можна я тут пакуль пагрэюся, дайце я пагляджу, дзе тут на ціхай рэчцы гэты бункер, так. Ай, ой, пераходы, ціхая рэчка. Ух, мне падаецца, мы тут будзем шукаць яго паўгады нешта. Чалік доўга ідзе, там потым пад тросе падымаецца яшчэ. Так. А тут ніяк не абысці. Тут хмызняк гэты расце. Чакай, чаму праз хмызняк абавязкова праходзіць? Мне падаецца, не абавязкова. Мабыць, можна прайсці і з іншага боку. Я штосьці такое памятаю. Не, ці я памыляюся?
Бо гэта вось на ўваходзе ў нас будзе дрэва, і нам на гэтае дрэва патрапіць, але за гэтым дрэвам будзе тупік. Вось, глядзіце. Шлях тыпу палягае да бункеру праз гэтае дрэва. Вось яно, нахіленае зараз аднаго боку на іншы. І тыпу гэты бункер, ён знаходзіцца недзе там. Туды далей. Але там праходзіць трэба праз мызы. А каб мызы збіць, нам патрэбная сякера. Сякера ў нас ляжыць, засталася ў хаце. У хаце. На загадкавым возеры, бляха. Каб яму ліха. Вось тыпу там трэба ісці па каменьчыках, па сцежцы. Вадзіім, шаноўны, няўжо няма з іншага боку падыходу, каб можна было з іншага боку. Я таксама зараз прыгадваю, што можа быць, толькі ведаеш праз пячору блакітную, але яна сюды, мне падаецца, не выходзіць. Вось на гэтую гару. Гэтая блакітная пячора. Праўда ж? Блакітная пячора, гэта вось гара, яна асобна стаіць ад гэтай блакітнай пячоры. Ой, трасца. Не, ну няма сэнсу ісці. Давайце вяртацца тады на загадкавае возера за гэтай сякерай, потым сюды ўжо ісцім. Позна ўзгадалі праз гэтае. Пра гэтае. Так. Я теж колись говно починав, бо студентство забрав 300 баксів. Ніхуя собі ти заробляв. Дрімер, гэта не хвалююся, божухна. Не хвалюся, вось, а просто давно уже вельмі казаў. Я выйшаў з сям'і кепскай. Мае бацькі праявалі за сваё жыццё абсолютно ўсё, што ў іх было. Калі мне было 17, я сышоў. Я ўжо знайшоў сваю першую працу. Зарабляў я $2 на дзень. Вось. А потым яшчэ, калі тут жа ж трэба ісці з гэтым. Потым яшчэ, калі пасталеў, так бы мовіць. Вось, і стаў зарабляць больш, і ўвогуле знайшоў сталую працу, гэтак далей. Знайшліся людзі, якія былі знаёмымі з маімі бацькамі, і патрабавалі, каб я даўгі гэтае сплаціў, што не разумею, што з гэтым прыйшлося яшчэ разбірацца. То бок, вось што я маю на ўвазе, калі кажу, што кепска, з якога асяроддзя я выйшаў. Разумееш, адзінае, чаго я вось за ўсё жыццё у той перыяд я ўцяміў, што ніякай гарэлкі, ніякіх папіросаў, вось, ніколі ў жыцці, ввогуле, для мяне асабіста. Вось, і ніякіх даўгоў, якія ты не можаш сплаціць. То бок, толькі, вось, прынамсі, як гэта мусіць выглядаць. Калі ў цябе ёсць 100% грашэй на куплю чагосьці, а ты патрабуеш гэтае штосьці, напрыклад, трошкі змененым стане. Вось, і я гэты час увесь з сабой насіў мяса. Ашалець. Всё, хадзім. Вось, і такім чынам ты бярош крэдыт на гэтае, але ты можаш яго сплаціць там за месяц, 2-3. Але ніякіх даўгоў ніколі. Вось пра што я кажу. То бок такія простыя правілы, ну і у адпаведнасці, гледзячы на сваіх бацькоў, то бок ніколі не раскісаць, заўсёды шукаць выйсце.
і проста рушыць уперад. Вось я калісьці багемкі пісаў, гэты дзівацкі, як гэта завецца, лёзунг, што тыпу бяжы ў накірунку сваёй мэты, не можаш бяжаць, ідзі, не можаш ісці, паўзі, не можаш паўзці, лягай у бок туды, вось, куды твая мэта цябе вядзе. Вось я пра што. Простае правіла, але яно працуе. Так, гэта гады 2000-е. Так, чакай, вырас па даходах, таму што я апошні 10 год перыядычна шукаю у штат, і гэта кожны раз боль. Ёсць такое, так. А ў продажах Артемій нічога ж складанага няма. Гэта насамрэч, мне падаецца, міф, што людзі лічаць, што дзеля гэтага патрэбныя нейкія неверагодныя схільнасці. Гэта можа быць проста сістэмная праца. Лёгка пры гэтым пры ўсім. Так, яна не мае выбуховага эфекту, але яна можа быць нават лепшая за нейкія здольнасці звышнатуральныя, таму што сістэмнасць і упарадкаванасць у сваіх дзеяннях яна прыносіць значна лепшы вынік, чым проста ўразіць адзін раз. Я, калі працаваў у продажах, памятаю, што вельмі распаўсюджана было, што тыпу ты мусіш прадаць снег беламу медведзю, то бок ты мусіш мець такія здольнасці, каб пераканаць яго купляць. Па-першае, не. Па-другое, на халеру прадаваць снег беламу медведзю, калі ў яго няма такой патрэбы, можа толькі ўлетку. Праўда, трэба ж, каб нейкая патрэба была ў ім. То бок няма чаго вытрачаць час на людзей, якія не маюць патрэбу ў гэтым, і ты мусіш іх прымушаць нейкім чынам набыць тое, што ў цябе ёсць. Пераконваць. Трэба проста нарадзіць патрэбу ў іх у тваім прадукце. А калі яе няма, яе ніяк не згенераваць, падумай над тым, што можна зрабіць інакш. Няма чаго біцца аб сцену галавой, каб прабіць яе. Альбо ёсць іншае выйсце, альбо ёсць нейкая, не ведаю, схаваная сцежка ці штосьці падобнае. Паскудараве там. Так, мы вяртаемся ў загадкавае возера. Нагадаю, галоўнае працягнуць першы паўроку мой досвед з продажу. Хаве. Так, але здольныя да яе доўгі час адзінкі? Тут так, тут я пагаджуся, Артемій, з табою. Адзінкі праз тое, што гэтая праца вельмі стрэсавая, гэта праўда. І тут, апроч навыка продажу, то бок нараджэння патрэбы ў тваіх паслугах ці прадукце, табе трэба яшчэ быць стрэсустойлівым праз тое, што, разумець, што гэта проста праца. Ты не можаш, дарэчы, мяне вельмі вкурвлівала ў свой час, калі я памятаю, што сумоў я праходзіў у розныя кампаніі, і былі кампаніі, ЕАК, падаецца, якая мяне выцягнула на сумоўе аднойчы, і яны такія казалі, а вось калі будзе патрэба ў тым, каб зладзіць баню для чыноўніка нейкага уначы... Алё, ты дзе? Не захрас ён там. Ваўчына гэтая. Вось, уначы ты позарганізуеш, я кажу, хлопцы, я зарганізую ўсё, што неабходна, але ўдзельнічаць не стану, у мяне ёсць сям'я, ўвечары. Яны такія, не, гэта не продажы, таму што продажы гэта быць заўсёды 24/8 гатовым. Я такі пра сябе, калі вы так лічыце, то, мабыць, я ўпэўнены, што ў нас абсалютна розныя
сприйняття продажу. Ось, тому що мені падаецца, менавіта такі падыход і нараджае, што ты ў гэтай галіне не застаешся надоўга, ты просто высмажешся. Калі не будзеш раздзяляць асабістае жыццё з працоўным жыццём. Wait. Was so cold. I'm warming up a bit. Зараз ужо будзеш, бляха, грэцца. Так. Паспеем. Яшчэ 20 хвілінак. Хаця не, сёння ж не 20 хвілін, сёння трошкі больш, так што паспеем павярнуцца на загадкавае возера. Хаваемся. Вечер у нас, так. Короче, можна было бы паспаць легче, але ўжо добра, пойдзем там на дрыве гэтай у пячоры паспім. Так, пойдем там яшчэ крыху скрадзем вады на ферме. Ой, чакайце, а у нас жа ж тут ёсць пераход адразу на загадкавае возера. Я ж забыўся зусім. Нешта я пердолю не туды. Мы ж тут можам выйсці, вось. Падаецца, там каля гэтай хаты паляўнічага. Трус, ты што мяне пужаеш? Стаіць ваўчына. Нюхай нешта. Шукаю ў снізе. Так, а чаму у нас, дарэчы, перагруз? Што мы там цягнем з сабой такога, што у нас перагруз? Так, я просто за жыццё столькі раз чуў, нам вось у вас працу, але каб з людзьмі не кантактаваць, можа і сапраўды зусім быў. Патрэбна завесці дзяцей. Я хочу працаваць з людзьмі, але не хочу працаваць з людзьмі. Я так разумею. Гэта гучыць проста шокавана. О, лядзе ваўчына, глядзіце, сядзіць. Залез на каменчык. Сур'ёзна. Так далёка ён мяне пачуў. Ай-вай. Так, вось там наш гэты трос. Я лічу, што мы ўніз спусцімся і без кошак. Адчапіўся? Наябалі блахастага.
Так, ці мы... Так, мы нармалёва яшчэ сябе пачуваем. Я вось не памятаю, ці нам яшчэ трос нейкі будзе тут. Падаецца, што будзе. І волк таксама, памятаю, тут быў на гэтай частцы мапы. О, бляха, тут трэйшы. Процьма. Так, ну і ўвогуле, а жонка твоя пачала больш зарабляць? Так, сапраўды пачала больш зарабляць. Таму што яна працавала ў банку звычайным касірам. Увогуле, калі мы з ёй жаніліся, яна працавала лабарантам ва універсітэце. Але мы даволі хутка адрынулі гэтую думку, каб працаваць далей ва універсітэце, ну таму што немагчыма. Гэта дзяржаўная установа, яна не плоціць увогуле нават і 5 долі таго, што ты робіш нейкія высілкі там, разумееш? Запалачкі, дзякуй. Вось, таму, калі мы ажаніліся, то па сутнасці кінулі адразу працу на ўнівер і сышлі у гэты, я ў продажы, а яна у іншае месца, яна тады, чакай, яна працаваць пайшла ў банк, бо эканамічная адукацыя. Яна пайшла ў банк працаваць на касу. Гэта было першае яе падвышэнне, а потым пасля народзінаў, ну, то бок зацяжарылі. Вось, пасля народзінаў яна ўжо туды не вярталася, яна ўжо была, усё разумела. Вось, і яна знайшла сабе іншую працу ў гандлі таксама, але ў краме. Яна была... Ой, божах, ну як гэта завецца? Заведуючая. Чакаю, я паспею далезці, бо штосьці неяк надта марудна паўзе дзяўчына наша. Так, ну мушу далезці. Всё ж такі ў кошках атрымаецца, лічу. Вось, і, ну, а што ўжо казаць за сёння? Сёння яна таксама пачала з мінімалкі, а на сённяшні дзень зарабляе ўжо трошкі больш за мінімалку і так далей. Бо гэтыя рэчы яны заўсёды штурхаюць, ты булкі свае не расслабляеш. Я дрэнны прыклад. Не, тут ведаеш, што я лічу, што проста гэта яшчэ і ўплыў мой, мабыць, то бок жонка гэта нерэлевантна будзе, таму што ёсць, выбачаюся, такі гной пад бокам, які пастаянна нешта трындзіць пра гэта. Разумееш, то бок усё роўна ты хочаш, не хочаш, але як па тэлебачанні круціш гэтыя, бляха, ваенныя песні, рана ці позна, але на вуліцу ўсе пачнуць спяваць менавіта ваенныя песні. Так і тут проста пастаянна матывуешся, пастаянна рук не апускаеш, і адпаведна побач з табой людзі таксама пачынаюць рабіць тое самае. Дарэчы, у мяне гэтая штука, яна здарылася ва ўніверсітэце. Калі мы пачыналі навучанне, я памятаю, што я быў адзіным студэнтам, які пёр наперад і з першага курсу літаральна пачаў займацца навукаю, то бок пайшоў навуковы гурток і гэтак далей. Вось. І студэнты вакол мяне, яны глядзелі і казалі, тыпу, нахера табе гэта ўвогуле? Навошта ты гэта робіш? І сярэдні бал у мяне быў, вядома, выдатны, 5, але у іх па групе было, і калі я не памыляюся, 3.0, 3.23, штосьці такое. І ўжо на 5 курсе сярэдні бал па групе быў 4.03 ці 4.01, штосьці такое. Просто людзі бачылі, што я не схіляюся, таму што я не змяняю накірунку, усё таксама займаюся навуковай працай і цягну гэтую вучобу. І такія, бля, ну мы
натуральна выглядаем як лохі некаторыя, разумееш? Вось, гэта таксама прыклад з жыцця, які намякае на тое, што просто твой настрой, упэўненасць і рух наперад пастаянна, ён матывуе людзей просто па факце свайго існавання. Табе не трэба рабіць прамоў, табе не трэба тлумачыць, табе не трэба штосьці выстаўляць у той, як у гэты Інстаграм, разумееце? Вось, табе просто жыць сваё трэба, і не болей. Так, вечар. Ну, мы яшчэ дойдзем. Я мяркну, што мы дойдзем зараз да хаты паляўнічага яшчэ. Так, выбачаюся, я тут шлях бачу, вы не бачыце. Хутчэй за ўсё вы не бачыце, таму што звычайна тэлефоны і кампы яны гэтай яскравасці такой не маюць. А так, па факце пячору бачна, куды ісці. Так, вы павінны самі плаціць за тое, што вам дазваляюць працаваць у дзяржустановах. Калі казаць пра лабарантаў, ты абсалютна правы. Стаўленне менавіта такое. Таму што, наколькі я ведаю, у 25-м годзе ці ў якім там 23-м годзе, мабыць, я пытаўся не ў знаёмых, а так проста міма прабягаў, так бы мовіць, я убачыў, што яны атрымліваюць па 480 рублёў, а гэта, калі хто не разумее, трошкі больш за 100 даляраў, трэба... Колькі зараз даляр? 200? 2 рублі? 2-3 рублі? Праўда ж? Вось. Ну, карацей, гэта жудасна. І уявіце сабе, гэта дарослыя людзі. Дарослыя людзі, якія працуюць лабарантамі, вымушаны атрымліваць такія вось грошы. Тры. Во, атрымліваецца 150 даляраў. 160, калі быць дакладней. Як яны жывуць, хуй яго ведае. Вось натуральна, я не ведаю, як яны жывуць. Зараз панізіўся. То бок быў трошкі больш за 3 рублі. Ну, не важно, все равно 160-150 даляраў крацей. А агулам гэта, ну, вы бачыце, мы каля гэтай хаты паляўнічага. Агулам, калі мы бяром такую установу, як Біахім, у Гродна быў яшчэ, даўно ўжо быў, мабыць, уже і няма. Гэты інстытут біяхімічны. Дык там нават гэтыя, як іх завуць, чакай. Ёсць доктар навук, ёсць кандыдат навук, ёсць дацэнт, а ёсць яшчэ хтосьці там, вось я не памятаю. Малодшы настаўнік, там старэйшы настаўнік, нешта такое. Дык там такія заробкі у гэтых, вось у гэтых, хто перад дацэнтам ідзе. Дацэнтам кафедры. Уяўляеце сабе такое? Так, ну што, падзем, будзем для гэтае. Што мне не падабаецца тут спаць, таму што ў мяне... Ну, тут ежа ё, а ў мяне вады няма. А тут вода ё. 12:50. Так. Тут до раніцы спаць бессэнсоўна. Давай 2 гадзінкі паспім, можа перайдзем лепш да гэтай. О, усё, хадзім.
лягчэй стала. Брат, зараз дойдзем да нашай сядзібы. Вось, возьмем сякеру, ды пойдзем назад на Мілтон, а адтуль ужо на ціхую рэчку. Так, толькі мне трэба будзе прыдумаць, як быць гэтаю сякеру. Яна ж ажно 2 кіля важыць. Мабыць, трэба будзе нажоўку выкласці, праўда? Ножовка, правда, больш карысная. Зараз паглядзім, карацей, як аптымізаваць наш інвентар. Два 844 быў. Ох ты, божухна. Еўра туды ж паскуда. Кажа фы. Беларусы абнаўляюць сабе ўсе гэты дадзеныя па курсах. Вельмі актуальна заўсёды ў Беларусі. Усё перакідваць на даляры. Таму што няма гэтых гейрапейцаў, піндосаў унікальнай беларускай эканамічнай мадэлі, даказаўшы сваю эфектыўнасць. Так, ведаем гэтую эфектыўнасць. Усе ведаюць, падаецца ўжо. Ну, то відавочна, хлопец мэтанакіраваны адразу бачыш на дзіця Беларусі. Сапраўды. Слухай, там таксама быў хлопец вельмі мэтанакіраваны. Раскідваў усіх направа і налева. Шкада, што састарэў, праўда, Кіану Рівз. Як актор, выдатныя ролі ў яго былі. Вельмі пасавалі яму той жа Шнео. Ці гэты паўдурак. Я ўжо забыўся, як яго завуць. Але выдатны, калі ён быў зусім малады. Таксама добра. Ну і адпаведна, вось першы гэты. Больш за ўсё, як яго... О, Канстанцін, я вельмі люблю фільм. Ягоны, проста шыкоўны. Потым яшчэ мне падабаецца першы... вылецела дзіця Беларусі гэтая. Першая часціна толькі мне падабаецца. Другая ўжо была не такая, але яна экшоністая ў сэнсе кайфова па іншым прыкметах, а не праз Кіану Рівза. Джон Уік, Джон Уік. Дзякую, Паладзін. Вось, трэці дык зусім мне не зайшоў. Я нават не даглядзеў, проста кінуў. Такая ўжо лухта полезла. Гэта, хацеў казаць камічна, а па сутнасці гэта ж комікса. Так што камічнае не вельмі пасуе. Джардані Іванович, ну... Джардані. Знайшлі ж? А мне спадабалася, калі я глядзеў кінотэатр у свой час Сільвестра Сталоне франшызу «Бессмяротныя», ці як яны там завуцца, дзе там таксама адзін з іх наймітаў гэтых казаў, што ён тыпу беларус. А гэта быў, дарэчы, Дракс. Ну, актор, які граў Дракса у франшызе Марвела. Не Марвел, ці Марвел? А, Марвел, мабыць, так? Вартавыя галактыкі. Так, гэта ж Марвел. Вось. У кінотэатры ржалі проста, рагаталі як коні. Якога актора? А я не памятаю, я нешта сёння гэтае не пра памяць маю ведаеш, пра гэтыя дэталі. Ён яшчэ, я памятаю, не так даўно зняўся ў фільме добрым, але які я не глядзеў пакуль што. Гэта пра тыпу спецагента, які абараняў дзяўчынку малую. І тая малая яго пастаянна сцёбала. Там пасткі яму ставіў, нешта такое, потым яны разам ваявалі супраць злых людзей.
Пра нестрыманых. Так. Неўтрыманых. Падаецца, гэта было ў другой часціне. Так, подъели, попили, сытые, задоволенные. Ох. Гэта расійскі дубляж придумал беларуса? А по факте кто там был? И он кажет, я идиот, нечто подобное. Не, ну это не смешно, или такое. Все, лягаем. 7 годинок. До раницы. Так, у мяне хопіць часу, мабыць, павярнуцца яшчэ да гэтага, да Мілтана. Зараз паглядзім. Цалкам адпачыўшы. 2 гадзінкі. Так, ну, мабыць, пайшлі. Згадав пра дракаў з вораг мой, драків. Вораг мой, а я не памятаю, што за вораг мой. Так, ну, все равно, не глядзячы на ветер, павінна даходзіць. Стоп! Я ж сюди за сякерой прийшов, божухна. А то прийшов, бляха, поцілував браму, да назад вирушив. Ошалевши. Ретардс, ну. Давай сюди. О, у нас же ж до холери вуголем. Давай я весь вуголь сюди скину. Все, проблема вирішена. У меня ж тут нема палива, правда ж? Покажи, коли ласочка, что тут у тебя есть. Вон. О, в этом палево хотя бы есть. Так. Это сховали. Что я хотел, чекай. Валера, я с собой тягаю. Я иду и кажу, а что это на меня кидаются гэтые ваўки? Потому что ты полдурак. Тягнешь с собой скуру смердзючую. Идиотина старая. Что я еще могу сказать тебе? 1.66. Дай сюда. Вот зараз ходим. Все, мы готовы. Фантастика, режиссер Вольфган Петерсон, 85 рік. А, ну так, щось є таке со старого, я вже узгадую. Але не підкажу, ці глядів. Ворог мой. Російці вирішили пожартувати. Ну, ми їх отрималися. Зал реготав. Не так давно узнал, что скоро не дает паху. Та ну, серьезно? Увогуле? Гэта падча былі нейкія, ці што? Ці гэта я ўсё жыццё памыляўся? Я так само все жыццё памыляўся. Зразумела. Не, ну тым не менш, глядзі, ўсё роўна ж ваўкі-то кідаліся, калі мы былі даволі далёка ад іх. Ой, зараз памерзнем краху.
up somehow. Дарэчы, сёння нас гульня нешта музыкаю зусім не балуе. Не, разумею, што мы ўначы не бадзяемся, таму і музыку не падрубаю, але ж Soon. сітуацыя розная былі. Так, паўзем, паціху паўзем. Ну, да Мілтана мы павернемся, мабыць. Праўда ж, я паспею павернуцца да Мілтана, і там ужо працягнем у чацвер. Так, дзяўчына, беражы ногі. Так, наколькі я памятаю, з правага боку сюды не падлезці, трэба лезці з левага боку да гэтай пячоры. Так, ось наша пячора. Я лічу, што трэба будзе падрубіць ліхтарик зараз, бо у нас наперадзе шмат вугаллю. Тут мы яго праскоквалі проста. Нічога не было бачна. Зараз то можна ўсё ўбачыць.
А мы ж толькі ўзялі тут, памятаеце? Толькі ўзялі тут гэты уначы знайшлі кавалачак, і ён тут зноўку з'явіўся. Прасіў музыку на... Ну, у пячорах сапраўды яна, падаецца, заўсёды падрубаецца, не? Всё. Выйшлі. Так, у нас перагруз, там трэба будзе скінуць. Скінуць. Я вось думаю, у пячору занесці. Не, не ў пячору, потому што там жа ж яшчэ адзін гэты будзе. Вось так, давай, 2. О. А астатняе мы закінем у пячору, якая тут будзе ўнізе. Там будзе трос у нас яшчэ адзін. Ух, як жа мяне Швейцария заебала сваёй тупасцю. Тут інадзі могуць пиздзіць і пасылкі. А, вось яно што. Толькі 18 хопіць мне пакуль што. Я знайшоў выхід выпраўляць на віддзілі на пошты, і потым забраць з пошты, але швейцарскі бізнес настільки тупі, що пиздець. В большинстві компаній не можна вибрати компанію доставника, і якщо ти вибрав видалення пошти, а посилку доставить, наприклад, ДПД, то ДПД не може доставити у відділення. Божухна. Гэта сумно. Что, холодно табе? Чекаю, чому холодно? Мы яшчэ, до речі, не позбавилися гэтага ефекту охолодження. То ідь звідти, не вищо. Тобі та Швейцарія. Вадим. Зато я там шмат інших плюсів. Я упевнений у гэтым. Ось моя дочка ўсё мяне правакуе. Поехали ў Швейцарию. Посядзімо хотя б тыдзень. Вельмі ёй хочется. Гэта быў сарказм. Я бачу, колькі ты смайлікаў напісаў. Ну, у сэнсе гэтых скобачак. Гэта зразумела, Вадим. Тыц. А мы, дарэчы, дасюль яшчэ у кошках, правда? Не, ну у кошках мы і застанемся пакуль. Зараз мы дабяжым да гэтай сядзібы сваёй, дык там можа і перапранемся, бо далей у нас будзе трос, але ён будзе далёка там на лакацыі у ціхай рэчцы. Так, пячора не тут, пячора вось тут мусіць быць, правда ж? Так, вось яна ўнізе. Давай, кидаю все. Возьму себе на усілякі выпадак один, бо там локація такая собі не вельмі приязная до нас. Давай поспим годинку. Так, судячи з усяго, від європейців залишаться тільки баски, швейцарці і румуни. Чим вище, тим нас більше. Ах ты паскуда. Ну то давай так. У Швейцарії кожен четвертий мігрант з мігрантським коренням.
Парам-парам-пам. Так, ну что, давай сидеть. А, ну самі, кому-то тундра потрібна. Так, гульня. Ты давай гэтае. Дякую. Уже і так вечар, бляха, ты поглядзі. Я поел, вожа кажа, малайчынка. Пирожка нема, пробач. На здоров'я, сапраўды. Так, за официальными данными Федерального статистического управления Швейцарии, 41% постоянных жыхароў краіны узростам от 15 гадоў до старших маюць эмігранцкае паходжанне. 41%, дык гэта ж, бляха, траціна. Трошки вышэй за траціну. Ай, тут я не прайшоў. Вожык падзякаваў, малайчынка. Добра выхаваны чалавечак. Не абы якое лайно. Няўдзячнае, правда? Што, пацягнуліся. Там не патрыса лумумба, амаль усе гэтыя заходнія еўрапейцы. Так і ёсць. Пенсіянеры, мільянеры. Ну, не ўсе, мабыць, 41% мільянераў, але ж не бедныя. Гэтая бадзяга там яшчэ ходзіць усё. Што, ты мяне пачуў? Гау-гау. It's dusk, so I can't be far behind. О, тут тёпла. І што ты рыкаеш? Збег, малайчына. А ось не памятаю, я тут... А, ну я тут так праходзіў. Усё прагледзеў. Так, хацеў бы сказаць, можа яго заваліць, але ж на што ён нам? Толькі вытрачаць трываласць лука і стрэл. Вадим, расці вялікі.
Але з іншага боку, Паладін, пам'ятаєш, глядзеў пра Сашу Філіпенка, пісьменніка нашага? Я памятаю, глядзеў, які ён і Вуліну даваў інтэрв'ю. Прышпільна, падаецца. Да і ввогуле падыход у Швейцарыі да эмігрантаў яны. Ён там характарызаваў, на мой погляд, вельмі шыкоўны. Дык ён не бедны жыхар усходняй Еўропы. Ён інтэлігенцыя. Ён проста інтэлігенцыя. Я не ведаю, колькі ён зарабляе. Я ніколі нідзе не бачыў, калі б ён хоць што-небудзь казаў наконт сваіх прыбыткаў, але проста падыход да атрымання ВНЖ ў яго ж ці ПМЖ, я ўжо не ведаю, пастаянна месца жыхарства. Ці часовае. Мабыць, пастаяннае, слухаю ўжо. За такі час. Я ўжо самы вялікі ў сваёй сям'і. Добра харчуешся. Заўважна. Нармальна зарабляю ў Швайцарыі, вельмі нетаннае жыццё. Не, ён распавядаў, там не так ужо ўсё кепска, як падаецца на першы погляд. Я ўжо не памятаю лічбаў, але пераглядзі Вуліна. Я, напрыклад, не быў шакованы абсалютна тым узроўнем цэн, які маецца. Так, ну што, мы ў хаце. Мы адсюль пачнем на наступным стрыме. Зараз усё паскідаем. Хай баяцца і кормяць. Суворая рэчаіснасць. Так, дайце скінуць яшчэ вось гэта ўсё. Всё, хадзем наверх. Лук схавай. Зараз мы прыгатуем сабе нашу бярозку, якая у нас там ляжыць 30 гэтых кавалачкаў. Во. Толькі не так, а вось так. І будзем лягаць спаць. Павязка. У мяне была адная, правда ж, павязка? Можна, ой, не тое, націснуць сюды. Адна засталася, гэта ўсё. Боты. Слухайце, я думаў, наш воўк нас пагрыз значна больш. А па факце не так. Што не... А, я і скінуў на ферме гэтае пер'е. Ну, добра. Так. Усё. Лягаем спаць. Захоўваемся і на гэтым развітваемся. Вадзім, табе таксама вельмі ўдалага дня. Вось, вам, мои шановныя, таксама добрага аўторка. Мы пабачымся заўтра ў Far Cry 3. Я там нічога, для рэчы, не прапампоўваў, то бок мы працягнем менавіта з таго месца, дзе і скончылі ў мінулы раз, таму як ёсць. Вось. Вам вельмі ўдзячны. Калі не падпісаныя, падпішыцеся абавязкова. А, ўсё. Вось, добра. Калі ўсё, то добра. Вось. І, адпаведна, пастаўце на YouTube падабаечку. Так, Вожык, ты напісаў уёбавай ці бывай? Што за абрэвіатуры? Паставіў падабайку. Малайчына. Я яшчэ пачакаю вось так. За каго ты мяне прымаеш? За Вожака? Я што, не з Вожыкам размаўляю? Кім ты мяне ўважаеш? Я цябе паважаю. Давай так. Вось так, гадзіначку. Паладзін вось смеецца ў чаціку. Усё. Так.
Да ўсё, пайшоў, бачыце ўжо. Паляжаў, паспаў, бок пачасаў, трэба ісці зараз у рэйд. Вось, мяне чакае праца, а вас чакае праца, гледзячы па ўсім. Так, слухайце, у нас ёсць Рудзі і ёсць Тодзі. Тодзі-Рудзі. Родзі-Тодзі. Ну, вядома, Ральф таксама ёсць, але мы Ральфа былі ўчора. Давайте, хто першы? Тодзі, то бок Тодар, альбо Рудзі. Я цябе паважаю, дзякуй велічэзна. Пасля 2 літраў гарэлкі. Трудзі. Не. Трудзі такіх няма. Тодзі разі. Хлопцы, давайте. 3, 2, 1, давай, наступны камент. Хто там, Рудзі, усё. Трудзі. Так. Валера уже... Ой, бля, я уже затрымаўся, мне трэба бегчы, 2 хвіліны засталося. Давайте, хлопцы, рады быў з вами паразмаўляць. Сустрэнемся завтра, усім пакуль.